Дзень быў святы. Яшчэ ад рання блінцы пякліся на сніданні. І ўжо пры печышча пілою стаяла маці, а пад рукою таўкліся дзеці. Заміналі або смяяліся, спявалі. Услон заняў сваё ўжо места. На ім стаяла цешка цеста. І Аполлонік то і дзела па цесцы болту жвава, смела і кідаў цеста ў сковородкі. Давала піскі, но кароткі. Льючыся шумам на патэльню, і ў жар устаўлялася пякельнай, і там з яго ўжо ў вачавіткі пекліся гладзенькія пліткі блінцоў, з-пад нізу наздраватых, угору пышна пухла ўзнятых. І ўжо адтуль рукою маткі на ўслон шпурляліся аладкі. А дзеці іх даўно сачылі і на ляту блінцы лавілі, заядла мазалі іх здорам. Стаяў асобна ў місцы скорым. Сяго таго для верашчакі, хоць невялікія прысмакі, цыбуля, перчык, ліст бабкоў, ды сальца некалькі броскоў, мука і квас, і ўся прыправа. Але ўсё ж снеданне цікава. А для дзяцей найбольшае свята, абы наесціся багата. Слаўце, людзі, сваіх мамаў, здолейце ўбачыць і палюбіць у іх свайго Бога. І гэта акрыліць маму, надасць ім моцы і веры. Яны ніколі не ўпадуць у грахоўнасць, не сыдуць з праведнай дарогі, не будуць асірочваць сваіх дзяцей. Мама нам ахова і сіла, помач у бедах. Яна мілуе нас і дагаджае нам, плоцячы за гэта сваім здароўем, бяссоннем, любоўю. Яна славіць учынкі і ухваляе добрыя жаданні. Дык ачніцеся, лянівы, і падзякуйце, што ўбачылі новы дзень. Ачніцеся сытыя, і перад тым, як сесці за стол, прыгадайце маму. А калі яна побач, усміхніцеся ёй, пацалуйце, кажыце добрае слова.